20 снежня пятніца ў эфіры Белсат-Зум і Віталій Бабін. Размовы і навіны пра галоўнае за сёння. Вітаю гаспадарства і запрашаю на выданне. Падзякаваць Лукашэнку ці працягваць ціснуць, якія шляхі вызвалення палітвязняў могуць быць эфектыўнымі. Рэйсы ў Грознай і вандроўкі па рэгіёнах. Як адпачывалі беларусы сёлета і куды паедуць адпачываць у наступным годзе. З вялікага спорту на тэатральную сцэну размова з вядомай беларускай баскетбалісткай Кацярынай Сныцінай. Перамовы магчымыя нават з тэрарыстамі. Александр Лойка, муж палітзняволенай журналісткі Ірыны Слаўнікавай і сузаснавальнік асацыяцыі родных і былых палітвязняў Free Belarus Prisoners даў рэзананснае інтэрв'ю выданню «Зеркала», дзе раскрытыкаваў дзеянні дэмакратычных сілаў у вызваленні закладнікаў рэжыму Лукашэнкі, а самому дыктатару нават выказаў падзяку. Гэта моя асабістая думка. Я выказваю падзяку Александру Лукашэнку за тое, што ён працягвае падпісваць указы наконт памілавання людзей. Хоць у прынцыпе ён нічога цяпер пакуль наўзамен не атрымлівае. Але гэта вельмі важны крок. І спадзяюся, што да новага года ён прыме пастанову, што дазволіць як мага большай колькасці людзей, якія сядзяць цяпер паводле палітычных артыкулаў, сустрэцца са сваімі сем'ямі і правесці свята ў коле сваіх родных. З намі на сувязі прадстаўнік беларускай асацыяцыі палітвязняў даволі Олег Кулеша. Спадар Олег, вітаю вас. Добрага дня. Ці варта дзякаваць Лукашэнку за вызваленне палітвязняў? Як лічыце? Не варта. Не варта, ввогуле не варта. Лукашенко робіць свой палітычны бізнес. І мы гэта павінны разумець. Рэпрэсіі не тое, што не скончыліся, яны толькі павялічыліся ў шматкроць. І тое, што Лукашенко пытаецца любымі шляхамі прабіцца да Захада, ён нават прапануе сябе ў перамовах з Украінай толькі дзеля таго, каб яго прызналі легітымным. І ён для гэтага пачынае гандляваць і палітвязямі. Гэта ўжо было шматкроць разоў в яго гісторыі, і в нашай гісторыі таксама. Таму дзякаваць Лукашенку за тое, што ён выпусціў колькасць палітвязняў, то некая бздура. З іншага боку, праваабаронцы адзначаюць, што колькасць палітвязняў на канец гэтага году знізілася. Ці гэта такая пазітыўная тэндэнцыя, на ваш погляд, і яна азначае, што проста людзі вызваляюцца згодна з памілаваннямі, якія падпісвае Александр Лукашенко, ці проста у людзей канчаецца іх тэрмін зняволення? Тут тры аспекта, на мой погляд. Першы аспект – гэта тое, што людзі выходзяцца, таму што скончваецца тэрмін. Гэта першае, гэта самае галоўнае. Частка людзей таксама трапляе пад мілаванне лукашысцкага рэжыма, альбо тыя людзі, якія напісалі згоду на памілаванне, то бок напісалі заяву. Але самае галоўнае, на мой асабісты погляд, тое, што зараз рэжым настолькі зрабіў сітуацыю ў краіне небяспечнай і таемнай, што вельмі цяжка даведацца аб дакладнай колькасці палітвязняў, ад дакладных крымінальных справах, якія ідуць, таму што асноўнае гэта тое, што можна даведацца, гэта праз афіцыйныя сродкі. А гэта вельмі цяжка. У нас існуюць шляхі некалькі. Адзін з шляхоў гэта тое, што мы можам карыстацца інтэрнэт-рэсурсам з Рэспублікі Беларусь афіцыйным, і іншае гэта сувязь на месцы з людзьмі. І не заўжды супадаюць сведчанні адтуль і звесткі адтуль не заўжды супадаюць. Таму я лічу, што вось гэтая часовая колькасць змяншэння колькасці палітвязняў гэта всего лишь вынік недапрацоўкі дэмакратычных сіл, недапрацоўкі нашых праваабарончых сіл, і гэта тое, што рэжым таемна гэта все закрывае. І все цяжэй і цяжэй, трэба разумець гэта, што все і цяжэй атрымліваецца здабыць гэтыя звесткі адтуль. А як недапрацоўваць дэмакратычныя сілы? Што яны яшчэ могуць зрабіць, на ваш погляд? Чаго не робяць? Я лічу, што дэмакратычныя сілы павінны больш працаваць з тэрыторыі Беларусі. Вы маеце на ўвазе непасрэдная супраца з тымі, хто застаецца ў Беларусі, ці супраца нейкіх актывістаў на тэрыторыі Беларусі, што з'яўляецца вельмі небяспечным? І то, і то.
Вось глядзіце, ужо створана, ужо настолькі шмат выйшла багата людзей, што створана некалькі асацыяцый палізняволеных. Колькасць гэтых людзей тут павялічана. Фактычна кожны мае стасункі з Беларусю, са сваімі сроднікамі яшчэ. Колькі людзей рэпрэсаваных з'ехала, яны таксама маюць стасункі. Гэта трэба проста весці працу і у Беларусі, і тут у замежжы, размаўляйце з людзьмі. Выходзіце на сувязь, прымайце гэта грамадства як ужо існуючае, якое ўжо стварыла новыя супольнасці. А нашы дэмакратычныя сілы яшчэ змагаюцца з тым, што яны як цягнік цягнуць все. Але грамадства, спадар Олег, нічога не вырашае. Усё вырашае адзін чалавек у Беларусі. Вы ж гэта ведаеце. У Беларусі так. У Беларусі так. А тут не Беларусь. Тут мы можам рабіць все дзеля таго, каб даведацца, дзеля таго, каб агучыць гэта все на захадзе, дзеля таго, каб даць як мага болей сведчацкіх паказаній. Я колькі разоў ужо, шмат разоў казаў тое, што звярніце ўвагу, у нас не введзены ніводныя санкцыі за выконванне працы палітвязняў на карысць узбраення Расійскай Федэрацыі. І ніхто на гэта пакуль з дэмакратычных сіл не звяртае ўвагу. Спрабуе штосьці зрабіць інау, там вядзецца праца, прабачце, я болей распавесці не маю правы. Але гэтага мала. Мы гэтага не паказваем. Мы не паказваем сітуацыю ў Рэспубліцы Беларусь для замежнага бока цалкам. Ну вось іншы бок, іншае меркаванне мае Александр Лойка ў інтэрв'ю парталу «Зеркало». Ён кажа, што варта здымаць санкцыі, да прыкладу, з Белавіі, каб вызваліць 500 палітвязняў. Што вы думаеце, ці гэта займе нейкі эфект? Ніякага эфекта. Я ведаю. Я чытаў артыкул, я ведаю спадара Лойка, я ведаю яго погляды, гэта яго прыватныя погляды. Я ўсё разумею. І ў мяне такая самая крыўда ў сярэдзіне дзесьці стаіць вельмі цяжкая. Але вся справа ў тым, што давайте будзем глядзець рэчаісна на рэчы. Першае, ці ўводзілі мы гэтыя санкцыі? Што мы будзем прапаноўваць? Ну, Тацяна Хоміч прапануе іх аслабляць, да прыкладу. Ну, добре, Тацяна Хоміч прапануе аслабіць санкцыі да Белавія. І далей што? Хто такая Тацяна Хоміч для афіцыйных улад заходніх? Гэта сестра Марыі Калеснікавай, все. Але разам з тым, яна разам з Александром Лойка прадстаўляе вось гэтую асацыяцыю, якая сустракаецца на найвышэйшым узроўні з заходнімі палітыкамі, з дыпламатамі, даносіць ім сваю думку пра тое, якія крокі могуць зрабіць краіны захаду дзеля таго, каб вызваліць гэтых палітычных зняволеных. Я разумею, у іх ёсць магчымасць, яны прабіліся, яны гучна выказваюць свае ідэі. Але наколькі я ведаю, у нас не адная асацыяцыя сваякоў палізняволеных. Іх некалькі. І другая асацыяцыя сваякоў палізняволеных, яна большасцю знаходзіцца ў Беларусі. І я ведаю, што ў іх розныя погляды. Так як і асацыяцыі палітвязня, іх таксама ўжо не злічона. Іншая справа, што некаторыя робяць справу, а некаторыя проста існуюць. Тое, што у гэтай асацыяцыі сваякоў палітвязняў такія погляды, так яны на гэта маюць права. Прабачце, мы жывем у дэмакратычным грамадстве. Яны маюць права выказваць сваю думку. Іншая справа, ці будзе нейкі вынік ад гэтых думак? Не будзе. Не будзе ніякага выніка ад гэтых думак. Чаму? А чаму? Чаму, спадар Олег, не будуць ніякіх вынікаў? Лукашенко ж намагаецца, каб знялі гэтыя санкцыі. Задайце сабе пытанне, хто ввёў супраць Белавія санкцыі, якія і з чаго былі ўведзены гэты санкцыі? Калі мы ўжо размаўляем пра Белавію. І суадносна са ўсімі астатнімі санкцыямі тое ж самае. За што і кім яны былі ўведзены? Якое датычэнне Тацяна Хоміч, спадар Лойка і сваякі былых палітвязняў маюць да прыняцця парашэння на гэтыя санкцыі? Ніякага. Давайте цвяроза ўжо давно казаць. Тое, што гэта нашы партнеры ввели з-за тых шкодных дзеянняў, якіх нарабіў рэжым Лукашенка.
но гэта не звязана ніяк з палітвязнямі. Ну добра, а калі высылаць, дакладней выслаць дыпламатаў заходніх у Менск, якія уласна ўручаць даверчыя граматы Лукашэнку, ці гэта можа нейкім чынам паўплываць на умоўную легімітызацыю рэжыму і суадносна Лукашенко падабрэе выпусціць палітычных зняволеных альбо дамовіцца з гэтымі дыпламатамі? Што вы глядзіце вось на такі варыянт? Так, мы не маем правы працаваць і так, каб закрыць Беларусь. То бок грамадзяне нашай краіны павінны прыязджаць на захад дзеля таго, каб маглі разумець, што тут існуе іншае грамадства, нават для гэтага. То бок закрываць краіну гэта дрэнная сітуацыя. Знімаць санкцыі ввогуле немагчыма, яны вельмі моцна працуюць, гэта же відавочна, таму што Лукашенко нават сваі недавыбары перанёс. І ён паспяшаецца, у яго хутка долара не будзе. Але што азначае, калі туды прыслаць прапанаваць нашым, будзем таксама казаць цвяроза, будзем прапанаваць нашым сябрам даслаць і зрабіць частковую легімітанізацыю Лукашэнкі. Да чаго гэта прывядзе? Да таго, што Лукашенко адразу зразумее, што ён стаіць на правільным шляху, і будзе болей ціска, будзе болей арыштаў. Мы пра гэта ведаць не будзем, і будзе все як заўжды. Як мы можам перамагчы? Толькі адным шляхам. Насамрэч, рэжым Лукашенко 30 год круціць адну і тую ж балалайку, адну і тую пластынку. У іх усё аднолькава. Мы можам пералічыць наперад, што будзе рабіць Лукашенко, як ён пачне гандлявацца як заўжды. Кожную пяцігодку гандляваўся палітвязнямі. Гэта все адно і тое ж. Гэта ўжо безліч разоў было. І вось калі мы зруйнуем яго планы, калі ў яго не будзе атрымліваць і так, як ён напланаваў, вось тады будуць перамовы, тады будзе гандаль, і тады дзейсна можна будзе вызваляць і палітвязняў. Шкада, на сённяшні дзень не дэмакратычныя сілы новага склікання, не старыя дэмакратычныя сілы гэтага не разумеюць. У гэтым наша ганебная сітуацыя, што насамрэч перамагчы Лукашэнку вельмі проста, дастаткова знесці яго вось гэтую шматразовую пластынку, якую ён круціць. Сперш ён да Расіі, потым ён пагандляваўся некалькімі палітвязямі, 100, 50, 200, 400, 1500 чалавек. І да захада, і зноў дайце грошай. І зноў самы галоўны грантасос станае Лукашенко. Ён бере крэдіты ў захада на свае патрэбы, і такім шляхам ён нібыта спрабуе уратаваць сваю эканоміку. Ці слушна я разумею, што вызваліць беларускіх палітвязняў могуць толькі самыя беларусы ўнутры Беларусі? Не абавязкова ўнутры Беларусі. І звонку таксама. Гэта мой асабісты погляд. Но я лічу, што першае, што можа паспрыяць вызваленню альбо сесці за стол перамоваў, гэта калі ў нас дзейсна будуць санкцыі непасрэдна па палітвязням. У нас такіх санкцый няма ніводнай. Нема, гэта рэчаіснасць. У нас ёсць санкцыі за супрацу, за ўвторжэнне в Украіну. У нас ёсць санкцыі за самалёты. У нас ёсць санкцыі за гандаль на ўзбраенне Расійскай Федэрацыі. У нас няма санкцый за палітвязняў. У нас палітвязні безабаронныя у Рэспубліцы Беларусь. Спадар Олег, толькі хочу дадаць, што санкцыі ўводзяцца супраць сілавікоў, суддзяў, якія выносяць палітычна матываваныя прысуды. Што праўда, пытанне палітвязняў у Еўропе адносна нашай краіны да сённяшняга дня застаецца невырашаным, і колькі людзей, столькі меркаванняў. Дзякую вам вялікі за гэтую размову. Дзякую, Ліза. Сама меней адна асоба загінула і 9 атрымалі раненні ў выніку ранішняга удару па Кіеве, паведамляюць мясцовыя ўлады. Па ўкраінскай сталіцы расейцы ударылі беспілотнікамі ды балістычнымі ракетамі «Іскандер», а ў выніку абстрэлу Херсону загінулі 2 цывільных. Пра іншыя падзеі дня ў нашым кароткім аглядзе.
З 1 студзеня ў Беларусі падымуць стаўку транспартавага падатку. Яго сума залежыць ад вагі аўтамабіля. Напрыклад, за аўта максімальную дазволеную вагою да 1,5 тоны з 1 студзеня давядзецца плаціць 70 рублёў на год, замест 66 ранейшых. А вось за аўтамабіль вагою ў 2 і болей тоны давядзецца заплаціць ад 138 рублёў. Падарунак да так званых выбараў. 26 студзеня ўвесь грамадскі транспарт у сталіцы будзе бясплатным для пасажыраў. Гэта датычыць сталічных аўтобусаў, тралейбусаў, трамваяў і метро. Футбольная менская «Дынамо» прагуляла апошні матч у лізе канферэнцыяў УЕФА. Чэмпіёны Беларусі саступілі грэцкаму «Панатэнеайкосу» з лікам 0-4. Атрымаўшы 5 паразаў з 6 гульняў, «Дынамо» пакідае турнір, што негатыўна паўплывае на пазіцыі беларускіх клубаў у наступных еўракубкавых разыграннях. Святожная гірлянда летняя знішчыла школу ў Бабруйскім раёне. Загаранне ў будынку школы ў аграгарадку Цялушы адбылося ўначы. Агонь заўважыў вартаўнік, паведаміў пра гэта дырэктару установы і самастойна пачаў тушыць пажар. Такім чынам, калі ратаўнікі прыбылі на месца, загаранне ўжо зліквідавалі. Цяпер высвятляюць прычыны пажару. Адна з версіяў – кароткае замыканне навагодняй гірлянды. Знакамітая беларуская баскетбалістка Кацярына Снытіна вярнулася ў вялікі спорт. Праз паўгода пасля развітальнага матчу яна стала трэнерам чэмпіёнаў Англіі Лондон Лайонс. Гэты час таксама стаў яркім момантам у жыцці Кацярыны. Снытіна зрабілася гераіняй і выканаўцай галоўнай ролі ў біяграфічным спектаклі беларускага свабоднага тэатру. Пра новыя выклікі на баскетбольных і тэатральных пляцоўках Кацярына Снытіна распавяла ў інтэрв'ю Белсату. Я просто делюсь с игроками. Я себя даже не могла изначально называть тренером. Это было больше, как будто бы я старший игрок, и я им рассказываю со своего опыта, как я это делала, как мне помогало, как мы в команде, в успешных командах, что у нас там было и так далее. То есть уже потом, когда мне надо было провести баскетбольную тренировку, я такая, я что, тренер, типа? А так я все еще не чувствую этой ответственности. То есть у меня есть ответственности как-то перед собой, наверное, больше, что у меня появилась возможность опробовать свои силы в этом плане, потому что я не знаю любой такой возможности, чтобы я могла просто свой опыт, свои навыки прийти и в клубе применять. Вот просто с первого дня. Уже, наверное, пару недель я их тренирую. У меня нет ощущения, что тренерство – это мое. У меня есть ощущение, что я могу сейчас классно структурировать знания, которые у меня есть и которые я применяю сейчас. Не знаю, понадобится ли мне в будущем, но у меня нет ощущения, что тренерство – это мое. Все-таки для меня тренерство – это повторять одно и то же миллион раз. Потому что, не потому что там это какой-то слабый уровень игроков. Нет, тренера делают одно и то же на всех уровнях. В какой команде бы я ни играла, на миллион раз говорилось одно и то же. И хоть бы мы это выполняли, но нет. Вот, поэтому я себя не вижу главным тренером. Может быть, это будет какая-то модификация какой-то школы, я даже не могу загадывать наперед. Если так широко взглянуть, да, то в сумме у меня есть чем делиться, но как это все упаковать и будет ли мне это интересно этим заниматься, я сейчас не знаю. Это история белорусская, история человека, который не обращал внимания на то, что происходит в его стране, и только в 2020 году осознала, поняла, что Снытина, ты гражданка своей страны, давай-ка посмотри, что вообще происходит в ней. Поэтому я думаю, в этой истории все для белорусов. Премьера — это была такая
моя квинтэссенция сосредоточенности и вот выдать свой максимум, потому что там было 2 дня премьеры. И для меня на тот момент, я в тот момент выдала вот максимум того, что я могла сделать. Понятно, что в конце, когда это был уже 17-й спектакль, просто есть записи, и я видела, как я играла премьерные спектакли и как я играла последние спектакли в Нью-Йорке. То есть там чувствуется разница, но я понимаю, что на тот момент, когда была премьера, я сделала свой максимум. И, в принципе, мы получили классное ревью, и что для меня тоже важно, что я потом выходила к людям, и люди мне говорили, что им понравилось, что они плакали, что они вместе со мной переживали, что они возвращались в какое-то свое прошлое и так далее. И вот это были классные моменты, когда ты выходишь к своим же зрителям, и они потом с тобой делятся эмоциями, которые они только что прожили вместе со мной. Это были зрители, это были не только белорусы, но прикольно, что это были и американцы, которые проживали такие же эмоции. Там у меня есть части и про баскетбол, и про протест, но есть и про мою личную жизнь, и про Надю, и про бабушку, и так далее. И в каких-то точках у нас, наверное, с любым человеком на планете есть вот эти точки соприкосновения. Вот. И прикольно было, что получилось так, что кто бы ни был зритель, все равно у нас были эти точки соприкосновения, и они потом вот этим делились со мной. Это было классное чувство. Мне надо было делать совершенно противоположно от того, что я делала на баскетбольной площадке, как я привыкла действовать в своей жизни. То есть, допустим, надо было в баскетболе я привыкла абстрагироваться от внешних звуков. То есть это может быть арена на 5000 людей, но ты на площадке со своей командой, и я могла закрыться от внешних этих звуков, чтобы не слышать ничего, что происходит снаружи. В театре это все наоборот. Ты, наоборот, должен слышать, как люди реагируют, ты должен чувствовать каждого этого человека, который сидит на трибуне и смотрит на тебя, потому что у вас происходит вот обмен энергиями. Вот это было для меня самое тяжелое, что я не могу просто сделать то, что вот я заучила. Мне надо это сделать, чувствовать, как это, воспроизводя в себе внутри вот эти все ассоциации и возвращаться ментально в те моменты, которые вот. То есть там, если это про детство, то я должна была в момент того, как я проговариваю текст, в голове возвращаться в эти свои детские моменты и, прочувствовав их, вот я могла только тогда выдавать текст. Как бы вот это для меня было самое сложное, потому что я привыкла выучить какую-то комбинацию и погнали, да, не глядя ни на что, что происходит снаружи или внутри меня. Вот здесь театр — это, конечно, совершенно другая штука. Вот для меня это было очень тяжело. Не знаю, когда, но когда-нибудь это все изменится. Сегодня, кстати, я спросила у чата GPT, скажи мне дату, когда в Беларуси поменяется власть. Он отнекивался, он говорил, я не знаю точной даты. Я говорю, ну предположи. Он сказал 2040-й. Я говорю, спасибо, чувак. Вот, но да, но там, типа, я говорю, так а делать-то что? Ну, он, в принципе, сказал все, что и так на поверхности, все, что мы обсуждаем, что белорусам вне страны надо продолжать рассказывать о Беларуси, укреплять связи между собой, поддерживать инициативы, поддерживать финансово друг друга и так далее. Тем, кто в Беларуси, делать, типа, все это самое, только подпольно, грубо говоря, если есть возможность, и заботиться о своей безопасности. Вот, поэтому как бы ChatGPT не выдал ничего нового. На опыте моего учения текста в 30 страниц на английском языке я скажу так: все возможно. Иногда будет казаться, что это невозможно, и иногда будет казаться, что зачем я вообще в это ввязалась, лучше бы тихонечко закончила свою карьеру, и вот тогда бы сразу бы поехала отдыхать на море и ничего не делать. Но когда ты что-то делаешь, ты куда-то, в любом случае, ты куда-то движешься.
Поэтому чем бы вы ни занимались, если вам кажется сейчас, что прогресса нет, это не так. И если вы каждый день что-то делаете для себя, для своего развития, для своей страны, все это в итоге накапливается, и в один день вы увидите результат. Поэтому будьте терпеливы, и всего нам самого лучшего. Яшчэ больше інфармацыі можна знайсці, перайшоўшы па QR-кодзе на вашых экранах і маніторах, на наш тэлеграм-канал. Падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашыя калегі. Галоўная ўмова – гэта павінна быць бяспечна для вас. Таксама чытайце нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu пры той жа ўмове «Бяспека перадусім». Дзякую, што вы з намі. Ва ўмовах, калі Беларусь прычыны дзеянняў рэжыму Лукашэнкі фактычна апынулася ў міжнароднай ізаляцыі, айчынны турыст усё больш увагі надае падарожжам па радзіме. А калі едзе за мяжу, дык часцей у Расею. У Менску прадстаўнікі турыстычнага бізнесу падвялі вынікі года для індустрыі вандровак. Очень хорошо прослеживается, отмечается то, что белорусские туристы начали выбирать туры, путешествия, скажем, с большей продолжительностью. Если, например, в 2023 году у нас было больше экскурсантов, то есть выезжали на один день на экскурсию и возвращались домой, то в этом году мы прослеживаем, что все больше именно туров выходного дня становится у нас в стране, в Республике Беларусь. То есть белорусские туристы остаются в наших регионах, в областных центрах, в тех же санаториях, агроусадьбах, базах отдыха и проводят там свое время. Наверное, не побоюсь сказать цифры. Нами, нашей компанией, системой уже за 2024 год принято свыше 400 белорусских туристов. То есть, представьте, 400 тысяч белорусов уже проехали по своей стране. Дальше, что касательно выезда, стоит отметить рост по различным регионам Российской Федерации. Это связано и с возможностью прямых авиационных перелетов в ряд регионов, и также некоторых комбинаций. В частности, хотелось бы отметить достаточно правильное решение авиакомпании «Белави». Это полеты в Махачкалу. Белорусы отправляются как в Махачкалу на Каспийское море на отдых, так и в Минводы на курорты Северного Кавказа. Буквально неделю назад мы участвовали достаточно активно в форуме выставки «Открытый Кавказ», который проходил в столице Чеченской Республики, в городе Грозном, о чем с Министерством туризма мы подписали соответствующее соглашение и достаточно ярко презентовали белорусский продукт в том числе. С открытием международного аэропорта в Грозном мы надеемся и, наверное, даже где-то, я субъективно лично скажу, уверены, что появится дополнительный рейс прямой между Грозным и Минском. 22 грамадзянаў Беларусі эвакуявалі з Сірыі. Гэта нашыя суайчыннікі, якія працавалі на Тышрынскай цеплаэлектрастанцыі. Тым часам жыхары Сірыі праз амаль 2 тыдні пасля зрынання рэжыму Башара Аль-Асада прызвычайваюцца да пераменаў і з надзеяй глядзяць у будучыню. У сталіцы гэтай мусульманскай краіны адкрылі калядны кірмаш. Атмасфера свята з Дамаску у наступным матэрыяле. Арганізацыя гэтага каляднага кірмашу заняла ў нас шмат часу. Гаворка ідзе не толькі пра нараджэнне Ісуса, але і пра нараджэнне краіны, адраджэнне надзеі і радасці. Так што гэта прыемныя клопаты. Жыццё ні для каго не спыняецца. Сірыя краіна для ўсіх рэлігіяў і вераванняў. Башара Асада зрынулі, і мы пазбавіліся тырана. Цяпер мы пачнем аднаўляць Сірыю разам. Мы вяртаемся да радаснай атмасферы. Я не баюся нічога новага, бо мы былі ў найгоршай сітуацыі. Так што ўсё наступнае будзе лепш. Наперадзе толькі лепшае.
На гэтым ставім кропку. Белсат-Зум працягне сваю працу на наступным тыдні, а ўжо заўтра галоўныя навіны дня прадставіць праграма «Аб'ектыў». Развітваюся спадарства і зычу добрых выходных.